казалось небо, ясность не бывала, громада анёлов песню заспевала. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория, Глория, Глория in excelsis Deum. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория, Глория, Глория in excelsis Deum. Пастушки на поле со страху помлели, як на гени цуди поночі глядели. Тады ангел им з'явився, сказав: Бог вам народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deum. Тады ангел им з'явився, сказав: Бог вам народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deum. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сегодня Костел успоминает святую Агнешку, панну и мученицу. И за ее заступництвом представим Пану Богу наши просьбы, наши интенции. Особливо подчас этой святой мши складковой один со святого молится за тех, кто дошел с этого свету, попередил нас до вечной айчины, кто дороги нашему сердцу. За померлых Анна Жук, 11 месяцев по смерти, Владислав, Янина, семьи Болза, Вайшнарович Евген, Ян Лауренович, 22-я годовина по смерти, за померлых семьи Лауреновичев, Кирдик, Станислава Горбоевская, Текля Зыкович, 6 месяцев, Владимир, Петр Тихоненко, Олег Жуковский, Эдуард, Янина Олешкевич, Казимир, Диана Левкович, Анна Петрович, за померлых Андрея Стасиловича, Франц Павловский, Марьян Стасилович, за померлых семьи Василевских, за померлых семьи Безукович, семьи Павловских, за Волыня Станиславу, у 3-й месяц по смерти, за померлых семьи Дубаневич, Анна, 25-я годовина по смерти, Михал, Юлия Ренкевич, померла семьи Масальских, Тиханович, за Михала Станиславу Войтеха, Толкевич Тадеуш, за померлых семьи Осинских, Ядвига, у 5-ю годовину по смерти, Франтишек Альшевский, Наталья Хмелева, Михал, Зофья, Петр, семьи Синкевич, за померлых Пальмира, Ян, семьи Тимохович, Анна, Виктор, семьи Белявских, Бернат, Сергей, за померлых семьи Войтковых, Юревич, Кунюто, Гудебских, Островских, Клуйша, за померлых семьи Юхник, Эдвард, Регина, за померлых семью Павлюкевич, Чаплинских, Фирко, Вацлав и за усіх померлых семей Мицкевич, Тополь Юрий, у 5-ю годовину смерти,
Памерлі сям'і Буленковых Ірена Фёдор, Тополь Ірена, Войнюш Ежы, Вацлав Дамеш, Владимир Павел. Памерлыя Юзеф Гайдукович Вацлав, Леонардо сям'і Прыгодскіх, Валенты Яніна сям'і Кетрыс, памерлая сям'і Гайдукевич, Казакевич, Тиханович, Кетрыс, Людмила Прыцкайла, 13-я гадавіна па смерці, Мар'я Скаржынская, 8-я гадавіна па смерці, Леонард, Мар'ян і ўсе памерлыя сям'і Скаржынскіх, памерлыя сям'і Язель, Владыслаў, 13-я гадавіна па смерці, памерлая сем'яў Рухлевич, Хорев Юлія, Павлов Николай, Амелія Юзеф сям'і Гарлукович, Эдвард Красковский, 20-я гадавіна па смерці, Казіміра, памерла сям'і Бутурля, Ян Станіслава, Селюк Францішак, 3-я гадавіна па смерці, Фёдорова Діана, памерла Станіслав Бойдан, Зоф'я Шукілойч, Мар'я Бойдан, Віктор Яхімович, все памерла сем'яў Аліферович, Цвікович, Янч, Яхімович, Тимофеевых, Фёдор, Віктор Федорович, Дмитрий Островскі. І за ўсіх тых, хто патрабуе нашай малітовай дапамогі, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве ахвяры Езуса Христа, яны былі абмытыя з усіх правін і ўвайшлі ў брамы неба. А другі святар моліцца ў інтэнцыі ахвярадаўцы. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемагутный вечный Божа, Ты выбираешь тое, что свет лечит слабым, каб прынізі тое, што моцнае ў вачах свету. Учыні нас трывалымі ў веры, як гэтаму вучыць прыклад святой мучаніцы Агнешкі, нараджэнне якой для неба мы сёння адзначаем, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечныя. Amen. Читання послання до Гавреяў. Браты, Бог не з'яўляецца несправядлівым, каб забыцца пра вашу працу і любоў, якую вы засведчылі ў імя Ягонае падчас мінулага і цяперашняга служэння святым. Таму жадаем, каб кожны з вас да канца засведчыў такую самую руплівасць у дачыненні да паўнаты надзеі, каб вы не разгневаліся, але наследавалі тых, хто праз веру і доўгацярплівасць атрымлівае ў спадчыну абяцанні. Бо даўшы абяцанне Абрагаму, Бог не мог паклясціся нікім больш і таму пакляўся самім сабою, кажучы: «Сапраўды благаслаўляю цябе і памножу цябе». А паколькі той цярпліва чакаў, атрымаў абяцанае. Бо людзі клянуцца нечым большым,
і заканчэнне кожнай сваей спрэчкі яны падмацоўваюць клятвай. Таму і Бог, жадаючы яшчэ больш выразна паказаць спадкаемцам абяцанне нязменнай сваёй волі, пацвердзіў яго клятвай, каб, дзякуючы дзвюм нязменным рэчам, у якіх не можа Бог зманіць, мы, якія прыбеглі схапіцца за прапанаваную надзею, мелі цвёрдую заахвоту. Гэтая надзея для нас нібы якар душы, надзейны і моцны, які пранікае ўнутр па-за заслону, куды, як папярэднік, увайшоў за нас Езус, навекі стаўшы першасвятаром на ўзор Мельхізедека. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пан вічно пам'ятає про свой заповіт. Пан вічно пам'ятає про свой заповіт. Буду славить Пана усім своїм серцем, у коле праведних і на сході. Великие справи Пана, жадане для всіх, хто їх любить. Пан вічно пам'ятає про свой заповіт. Учинив пам'ятним своє цуди, ласкавий, милосердний Пан. Спажи тогда и тим, хто його боїться, навеки пам'ятає про свой заповіт. Пан вічно пам'ятає про свой заповіт. І он откупление спаслал своему народу, навеки установил свой заповет, и огонное имя святое и грозное. Хвала Его будет трывать вечно. Пан вечно пам'ятає про свой заповет. Нашого Пана Єсуса Христа, освітліть в очі серце вашого, каб ми відали, у чим надія нашого покликання. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тобі, Пані. Аднойчы ў шабат, калі Езус праходзіў праз пасевы, вучні ягоныя пачалі па дарозе зрываць каласы. Тады сказалі яму фарысеі: «Глядзі, чаму яны робяць у суботу тое, што недазволена?» І он сказаў ім: «Няўжо вы ніколі не чыталі, што зрабіў Давід, калі меў патрэбу, і згаладаўся ён, і тыя, хто быў разам з ім, як увайшоў у дом Божы у часы першасвятара Абіятара і еў ахвярныя хлябы, якіх нельга есці нікому, акрамя святароў, і даў тым, хто быў з ім. І сказаў ім: шабат устаноўлены для чалавека, а не чалавек для шабату. Таму Сын Чалавечы, гаспадар шабату».
Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, коли ласка. Умілована у Христе, пану, брати і сестри, на початку нашого розважання хотів би усім нам припомнити той момент со Старого Заповіту, сам початок з книг Буття, коли Бог створав сусвіт. Читаючи со сторонок Біблії, ми пам'ятаємо, як Бог сотворив тое, що ми бачимо. Зоркі, неба, месяц, слонца. Стварыў гэты прыгожы свет, які мы бачым сваімі вачыма. Дрэвы, расліны, жывёлу. І найпрыгажэйшым стварэннем, пра якое сам Бог сказаў, гэта вельмі добра, быў чалавек. Кажучы па-людску, Бог глядзеў на сваё стварэнне як той, хто стварае прыгожыя карціны. Калі пасля цяжкіх, можа, гадзін, днёў, месяцоў, можа, гадоў, ён глядзіць на сваё стварэнне і цешыцца. Хоць быў змучаны гэты маляр, але адчувае радасць. Таксама і Бог, кажучы па-людску, цешыўся са свайго стварэння. Гэта вельмі добра. І на 7-й дзень, як чуем, ён адпачываў. Не таму, што патрабаваў фізычнага ці псіхічнага адпачынку, не. Але гэтым самым ён падкрэсліў, што і чалавек хоць будзе працаваць, будзе забеганы ў сваіх людскіх патрэбах, а пазней пасля граху будзе змагацца за тое, каб пражыць. Ён даў дзень адпачынку. І гэты дзень святы яшчэ больш падкрэсліў пан Бог, калі Майсей з народам выбраным, выходзячы з Егіпту, ішоў праз пустыню, калі даў 10 запаведзяў, там таксама адна з іх ёсць: памятай, каб дзень святы шанаваць, святкаваць. І гэты дзень быў шанаваны. Шанаваны як падзяка пану Богу за выратаванне, за тое, што ён быў заўсёды прысутны з народам выбраным. Але часы міналі, час ішоў наперад. Былі тыя, хто быў наперадзе народу выбранага, гэта вучоныя ў Святым Пісанні, фарысеі, якія вельмі добра ведалі законы, права, учылі народ, як выконваць справядліва гэтыя законы. Але з часам яны гэты закон перамянілі. Можа, несвядома, але гэты закон стаў правам літары, даслоўна. Ужо не чалавек быў важны, але літара ў гэтым законе. Не любоў Бога да чалавека, але як быццам Бог быў створаны ці падобны на вобраз і падабенства чалавека. Што як быццам пан Бог патрабуе пашаны, аддавання яму паклонаў, так як чалавек гэта не раз патрабуе, каб быў заўважаны, патрабуе, каб быў каханы, каб быў вывышаны. Амбіцыі людскія, жаданне узвысіцца над другім чалавекам, каб яго хвалілі. Шмат такога ёсць, людскія амбіцыі, якія заглушаюць сэрца чалавека, заглушаюць сапраўдную любоў, міласэрнасць, адданасць другому, таму, хто цябе кахае, хто цябе патрабуе.
І вось сёння, умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, мы як быццам ідзем разам з апосталамі, з вучнямі Езуса Хрыста праз пасевы. З'яўляемся сведкамі, калі вучні былі галодныя. Таксама не раз, напэўна, адчуваем пачуццё голаду. Гэта нам знаёмае. Той Сын Божы, Езус Хрыстус, які мог размнажаць, цуд размнажэння хлябоў мог учыніць, і гэта чыніў неаднойчы, таксама дазволіў, каб вучняў дакрануў і голад, і нястача. Таксама, як і ў нашым жыцці штодзённым. Не заўсёды нам усяго хапае. Часамі таксама адчуваем недастачу, можа, неўпэўненасць, той самы голад. І вось вучні ідуць і зрываюць каласы, ядуць зерне. І вось пастава фарысеяў. Яны асуджаюць вучняў. Чи ты не бачыш, што яны робяць? Гэтага нельга чыніць у суботу, гэта святы дзень. Так, права літары. Але для Пана Бога і таго, якого Бог Айцец паслаў гэты свет, каб змяніць, не змяніць, але удасканаліць гэтыя законы, Езус Христус глядзіць у сэрца чалавека, на патрэбу чалавека. Бо чалавек для яго найважнейшы не літара закона. Бо не чалавек створаны для закона, для суботы, толькі субота створана для чалавека. Як не раз Езус, навучаючы у суботу, у святы дзень, чыніў цуды, аздараўляў людзей, выганяў злых духаў. Ён аднойчы запытаў з гневам у сэрцы, што можна рабіць у суботу? Прынесці смерць, знішчыць чалавека, ці прынесці жыццё, даць здароўе? Неаднойчы, глядзячы ў вочы сваім слухачам, асабліва фарысеям, якіх дакараў потым, ён чыніў чыны любові, міласэрнасці. Любові прагнуў, не ахвяры, кажа Езус, Святое Пісанне. І аднойчы то падкрэсліваў. Сёння таксама, глядзячы на фарысеяў, ён таксама глядзіць праз векі пра нас. Ён спадзяецца, каб мы не былі падобнымі да іх. Каб нашыя амбіцыі, маё самалюбства, мая самавыстарчальнасць не заглушыла тых якасцяў, якіх найбольш цэніць Езус і спадзяецца на іх. Любоў, дабрыня, міласэрнасць, сэрца. Сэрца поўнае цяпла. Праз сваю смерць на крыжы, з мёртвы паўстання у першы дзень тыдня, цяпер гэта трошка перамяніў значэнне суботы, перамяніў у нядзелю. Гэта для нас дзень святы. Гэта дзень, калі мы не толькі аддаём пашану Богу, не толькі дзякуем Пану Богу за ахвяру Яго Сына, які ахвяраваў самога сябе дзеля нас, які сваёю крывёю абмыў нас з нашых правін, калі застаўся з намі да сканчэння вякоў у гэтым вялікім сакраменце любові, міласэрнасці, у Эўхарыстыі. Ён учыніў гэты дзень таксама важным для мяне і для цябе. Каб мы маглі набірацца сіл, адпачынку, фізычных і духоўных, асабліва, каб памяталі, што гэты дзень асаблівы. Гэты дзень, які Езус для мяне ахвяраваў сябе. Гэта дзень дзеля мяне. І каб мы, аддаючы пашану і ўдзячнасць Езусу Хрысту, прагнулі гэтага пасілку, гэтай асаблівай вячэры, дзе Езус дае гэты хлеб жыцця, пасілак духоўны, які
больш важнейшы за хлеб штодзённа на нашым стале. Каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба і ішлі з ім праз нашае жыццё. Хлеб эўхарыстычны, Езус Христос, жывы і сапраўдны, якога можам несці ў сваім сэрцы. Каб мы, шануючы дзень святочны, нядзелю, найперш памяталі пра тых, хто патрабуе маёй дапамогі, майго сэрца, маёй любові, маёй міласэрнасці. А Езус Христос, хлеб жыцця, умацуе мне ў гэтых маіх змаганнях. Амен. Успамінаючы святую Агнешку, панну і мучаніцу, даручым Христу малітвай за ўвесь касцёл. Моліся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы свету Божае Слова, заклікаў людзей да веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб, узрастаючы ў святасці, абвяшчалі Христову любоў і неслі людзям надзею вечнага збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за законнікаў і законніц, каб іх малітва выпрошвала для свету шчодрыя Божыя ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь усяго свету, каб святая Агнешка, панна і мучаніца, выпрасіла для яе патрэбныя ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыях верадаўцы, каб добры Бог выканаў нашы іх просьбы і надзеі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі памерлых, якія імёна і прозвішча былі выменыя падчас гэтай імшы святой і складковай, каб добры Бог у сваёй айцоўскай любові і міласэрнасці прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб нашы сэрцы напаўняліся радасцю і любоўю да Хрыста. Цябе просім. Божа, выслухай малітвы Твайго люду і праз заступніцтва святой Агнешкі дай нам ласку вытрываць у веры праз Хрыста Пана нашага. Amen. Як анёлы у Бетлеєм, Богу хвалу проспяваймо, бо Син Божий нас вибавив, з греху вирвав і очистив. Яслі нам знаком, стайня нам знаком, знаком нам зорка, анёлов спів. Сьогодні зазяла ясно з небесов, зимнее серце горить теплом. Ясли нам знаком, стайня нам знаком, знаком нам зорка, анёлов спів. Сьогодні зазяла ясно з небесов, зимнее серце горить теплом. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Усемогутний Боже, ми приносим Тобі ахвярні дари, отдаючи пошану святой Пані і мучениці Агнешце. Прийми їх ласкавіє, подобно як прийняв її життя у ахвяру, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. З Духом Твоїм.
Угору серцы, Узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты узвялічваеш сябе ў хвале сваіх святых, а ў іх мучаніцтве праяўляецца Твая дзівосная магутнасць. Ты ласкава спасылаеш ім палымяную веру, умацоўваеш іх мужнасць, даеш перамогу ў змаганні праз Хрыста Пана нашага. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святой Агнешкай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле.
Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и и моц моц и и хвала хвала навеки. навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Anielski śpiew, ponad ziemią i lunaje. Chrysta rastvo, всем людям обвящає. Побачте у жолобі дитя, покладена на сіно. Йон Божий син, бо слово стало тілом. Побачте у жолобі дитя, покладена на сіно. Йон Божий син, бо слово стало тілом. Anielski śpiew, ponad ziemią i lunaje. Chrysta rastvo, всем людям обвящає. Ми щирой вірой збавцю їм, як пастухи визнаймо. Поклон йому, як мудреці отдаймо. Поклон йому, як мудреці отдаймо. Молимся. Милосердный Боже, сирот усіх святых, Ты особливо отзначил святую Агнешку и усклал на ее венок чистини венец мучеництва.
праз моц гэтага сакраменту учыні, каб мы мужна пераадольваючы спакусы, дасягнулі нябеснай славы праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вамі, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Дякуем, Пане.